Вітаю вас, семиклассники, на уроку беларускай мовы. Сёння вы пазнаёміцеся са зместам і спосабам ужывання злучніка ў маўленні, навучыцеся вылучаць простыя і састаўныя злучнікі ў тэксце, правільна карыстацца злучнікамі ў вусным і пісьмовым маўленні. Звернемся да тэарэтычнага матэрыялу. Паводле саставу злучнікі бываюць простыя, якія складаюцца з аднаго слова, і састаўныя, складаюцца з некалькіх слоў. Іх прыклады прыведзены ў табліцы. На наступным слайдзе вы бачыце прыклады ўжывання простых і састаўных злучнікаў у маўленні. Ва ўсіх прыведзеных прыкладах злучнікі ўжыты ў складаных сказах. Паводле ўжывання злучнікі бываюць адзіночныя, паўторныя і парныя. Адзіночныя злучнікі не паўтараюцца пры членах сказа ці частках складанага сказа. Яны ўжыты адзін раз. Паўторныя злучнікі ўжываюцца некалькі разоў. Парныя злучнікі складаюцца з дзвюх частак, адна з якіх адносіцца да аднаго члена сказа ці часткі складанага сказа, другая да іншага. Увага! Перад другой часткай парнага злучніка ставіцца коска.